Добры дзень усім добрым людзям. Зараз я знаходжуся ў падполлі. Вось зверху там у нас цеха розныя, агарожы стаяць, наш кабель. А тут сантиметров 70 вось такія стаяць стоечки, на якіх крепится подлога. Вось адмысловая плита такая. Пад яе ідуць рады, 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 рады. Не бачна ні конца, ні краю. Вось такія нержавеючыя стоечки замацаваны тут усё, подпорочки. Вось так зроблена сучасная подлога такімі квадратамі. І можна, і тут ідуць і ідуць у нас розныя драты. Куды хочаш, хочаш да такарнага станку, хочаш да фрэзеровачнага станку, а хочаш да цыркуляркі. Вось так цікава тут усё зроблена. Частакол. Прыходзіцца дзесьці поўзаць, а дзе адчыняеш, там абавязкова агарожа, абавязкова, бо за гэта могуць наказаць. Вось так выглядае гэта падлога зверху. Такія канструкцыі крэпяцца так, альбо вось у бетон такія шрубы ўкручваюцца. Яна адразу ідзе чыставой аддзелкай. Потым ставяцца вось гэтыя стойкі, ногі, і укладаецца далей. Тут чакаюць, відаць, пакуль пракладуць трасы, таму што потым будзе вельмі складана. І ўсё гэта ахоўваецца адмысловымі такім вось нейкае такое нетканае валакно заклейваецца, каб нічога не пашкодзіць. Вельмі за гэтым шчыльна і пільна глядзяць. Вось такая падлога упершыню таксама. Толькі ў Еўропе пабачыш, што такое ёсць.